Спадарства, неяк так урачыста распачынаецца ў нас фінальны дзень 2022. Як ні круці, 31 снежня нарэшце на календары. Мяне завуць Марына Савецкая, і традыцыйна ў нас тут жывы гук, феерычныя беларускія музыкі. Сёння разам з намі Беларусі True Story. І адпаведна Юля. Прывітанне. Паша. Прывітанне. Як настроіць, адчуваеце вось гэтую самую навагоднюю магію? Так, конечно, адчуваем новогоднюю магию и надеемся на лепшее у Новым годзе. З жывым гукам, з файным настроем, з думкамі будзем думаць усё ж таки больш пазітыўнымі, такімі, ведаеце, пра тое, што наогул для вас 2022 год, якім ён быў? Ну, ён быў насычаны рознымі падзеямі. І хацелася б на самой справе, каб ён хутчэй сышоў і настаў Новы год. І каб Новы год быў лепшы, чым мінулы. Ну, у гэтым годзе было... Распачынаўся ён, канешне, так добра, але скончыўся так... трохи сумна менавіта з гэтых падзей, што происходит на Украіне, у Беларусі. І, ну, на самой справе хочацца, каб ён хутчэй сышоў і забыць пра яго. Бо гэта, не ведаю, можа, самы такі сумны год у нашай гісторыі. Паша, што думаеш? Ну, тое ж самае, думаю, што такі год быў складаны. Але ўсё роўна будзем цешыцца. Якая зараз галоўная эмоцыя у вас застаецца вось гэты фінальны дзень ад усяго года? Гэта змагарства, гэта нейкі сум, гэта нейкі боль. Што гэта? Ой, ну мяне на самой справе можа больш болю і надзея на лепшае. Надзея на лепшае, яна прысутнічае. Ну, я так вельмі надеюся на наступны год, што ўсё будзе лепш, бо не можа быць настолькі горш, як ужо было. Ну, уже няма куды горш. Можа быць толькі лепш. На гэта такія ў мяне думкі. Такімі думкамі я іду ў наступны год. Мне выдаецца, што вельмі падтрымліваюць о гэтай гісторыі кампазіцыі, якія ў тым ліку сёння тут загучаць у нашай студыі. Што гэта будзе? Што за падборка? Так, ну, мы хацелі б першую песню зайграць такую польскую, святочную калядную песню. Так. Калі ласка. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, których już każdy z nas zna od kołyski. Nieba, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy, wszystkim ślą życzenia. Drzewo, ptakom, ptaki, drzewo, tchnienie wiatru, płatką śniegu.
jakby cień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Nieba, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy, wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, tchnienie wiatru, płatką śniegu. Феерычна. І ведаеце, ад чаго я насамрэч шчаслівая? Ад таго, што кампазіцыя на польскай мове такі загучала ў гэтай студыі у нашым беларускім эфіры. Таму дзякую вам вялікі. Слухайце, як яна наогул з'явілася ў вашым рэпертуары? У мяне ёсць сяброўка, яна полька. Я з ёй пазнаёмілася, калі яна дапамагала мне з польскай мовай. Як да нас, так, калі мы толькі прыехалі, прыставілі партызанкі, вырашылі нам дапамагчы, і такую дзяўчыну нам папрасілі яе, каб яна навучала нас польскай мове. Спачатку яна нас навучала польскай мове, але потым неяк так пераросло ўсё ў сяброўства, і таму яна зараз не навучае нас польскай мове, але мы ад часу да часу там з ёй спаткаемся. Але яна заўжды мяне так папраўляе польску, вучыць і да сей пары. І мы пачалі з ёю. Мы апынуліся так у Польшы, і спявалі мы беларускія, насамрэч, спачатку песні, бо польскіх ніводнай не ведалі. А вось Юля у нас была такая... Яна нам раіла, якія песні тут папулярныя. І калі ўжо прыйшоў час да калядаў, мы ў яе спыталі, якія песні ёсць папулярныя ў Польшы. І яна кажа, што гэтую песню, она вельмі старая, але яе ведаюць усе пакаленні, і кожны, калі зайграеш, нешта такое ў душы там аддаецца, усе адразу усміхаюцца, усіх такой калядны настрой, і так добра становіцца на душы. Таму і песня на самой справе нам таксама падабаецца. Вось таму выконваем. А вам складана было яе неяк вывучыць? Не, гэтая песня, яна такая простая, душевная, і у ёй все без усякіх там метафор, складаней. І мы ўжо прыйшлі да яе, пачалі яе вучыць, калі ўжо трохі ведалі польскую мову. З першым песнямі было складанне, якія мы вучылі, мы абралі такія песні, якія там нават наша сяброўка, вось полька, сидела, тлумачыла, і такая, тут такія метафоры, яна не ведала, што тут песня менавіта аб гэтым, там, нават у палякаў трохі там, цікава, што ў гэтых песнях пяецца, але гэта песня, яна такая, яна такая простая, не ведаю, як простыя словы, напрыклад, беларускія, нешта такое. Душевная, простая і зразумелая усім і кожнаму. Вы нярэдка выступаеце на вуліцах, ці выконвалі вы гэтую песню на вуліцах? Канешне. Яна вельмі добра ўспрымаецца палякамі. Нават адзін раз да нас падышоў мужчына і папрасіў заіграць нам чырвоная гітара. А вы ведаеце што-небудзь чырвоная гітара? На гэта заспеваю. Гурт, які спаўняў гэту песню. Мы такія, так, ведаем. І такія зайгралі, як быццам мы ўсе тут песні польскія ведаем. Ён просто папаў у наш топ-7 песен польскіх, які мы выконваем. Так. А далей у вас ёсць жаданне паглыбляцца ў польскую гісторыю, у польскія рэпертуары і так далей, працягваць?
Так, канешне, калі нешта пападаецца цікавае, мы вывучаем. Я вось паглядваю на спявачку такую Санах. Ну, яна, кажуць, вельмі папулярная, є такія лёгкія песні, але не ведаю, яна, можа, гэта ў нашай акустычнай праграме больш так пойдзе, бо як выконваць яе напрыклад, усім нашым бэндам не ведаю, бо там такі трохі акустычны варыянт у яе песень. Ну, так, мы глядзім, што калі ёсць штосьці такое цікавае для нас, але ёсць многа песен, якія людзі хочуць пачуць, але нам яны не па душы, такія песні мы не спяваем. Мы ўсё ж такі найперш спяваем тыя песні, якія нам падабаюцца, бо нам вось некалькі варыянтаў песен. Ну і заўжды пытаем у сябровак, ужо ёсць некалькі польскіх сябровак, і заўжды пытаем, калі у іх якісь такі, ці папулярна, напрыклад, гэтая песня, ці не, ці можа яны штосьці могуць новага параіць. Такога. Але, хочацца такога старага новага, але прыемнага і для ўспрымання, і для нас таксама, бо нешта такое, што падабаецца людзям, але не падабаецца нам, мы граць не жадаем. Што вы зараз жадаеце зайграць? Якая другая песня будзе? Можа, давай яшчэ адну польскую, але народную. Кову Яна. То давай. Няхай будзе другая. Экспромтам. Зараз будзе две песні прагучаць вашым. Вельмі цікавая песня, гэта народная польская песня, але мы даведаліся аб тым, што яна польская, толькі калі ўжо прыехалі ў Польшчу. А мы слухалі заўсёды гэтую песню ў выкананні беларускага гурта Джамбі-Бум і не разумелі, на якой гэта мове. Не маглі зразумець. Толькі калі пачалі польскую мову вучыць, то зразумелі, што гэта песня на польскай мове. І зараз мы яе трэба толькі зелей накруціць. Сходили, собі огінь наводили, там їх Кояна, там дівчинта ще сходили, собі огінь наводили, там їх поноч темна нашла, там на górze огінь горе, на tej górze dwoje drzewo, jedno drzewo, Boże drzewo, na tym drzewie kołybeczka, w tej kołybce Panna Hanna kołychali, dwaj braciszki kołychali, разбомбали, выручили, падла Hanna лицем в земле, серцем кшемie i zapyta się braciszku, czy nie zdrowiej, czy nie lepiej. Ona mówi, mój braciszku, główka bóle, sercem dleje, a jak umrę, moje bracie, pochowajcie w ogrodeczku i nasiecie 3 dziółeczek, a jak się zjadą panowie, będę też się miała mali, będę też mnie wspominali. Tutaj leża Panna Hanna, siostra nasza, no cel mała, kopiel moja, no
меджик, я вам скажу. Вельмі нечакана, але вельмі круто і вельмі ярко. Дякую за вось такую энергетыку і за міжнароднае сяброўства. Скажите, калі ласка, а на украінскай мове у вас ёсць нейкія кампазіцыі, што вы выконваеце? Ёсць. Есть. Что мы можем зараз заиграть? Може, мовчати? Ну, так, можна. Добре, давайте одразу ж українською. Чому не? Ну, давай виключим світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць спав, і темно в кімнаті. Як добре, що ти навчилась мовчати про те, що ніколи не могла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а сніг слова, яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушку, холодною стела чаєва кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати. Як світло прольється через наші штори, ми знов з тобою, як всі заговорим, а поки ще темно є в нашій кімнаті. Давай з тобою будем просто мовчати. Прыгожа і вельмі кранальна. Дзякуй вам вялікі за вось гэта. І дзякуй за тое, што прыгадалі мы сёння нават спадара Скрябіна. Як гэтая песня з'явілася ў вашым рэпертуары? Ну, усе, можа, амаль усе украінскія песні у нас у рэпертуары з'явіліся пасля пачатку вось гэтай паўнамаштабнай вайны. Калі сюды пачалі прыязджаць украінцы, многа украінцаў, ну, гэта была наша як бы падтрымка як вулічных музыкаў. Ну, мы на самой справе і збіралі так трохі грошы, там, ну, у першыя некалькі стрытоў такіх рабілі.
у падтрымку там валанцёрам ці яшчэ там налекі нейкія. Ну, але потым зразумелі, што украінцаў многа, і як беларусам, якія прыязджалі, вымушаны былі прыехаць у Польшу, і якія чулі беларускія песні, якія мы гралі, яны да нас падыходзілі, абдымалі нас, сказалі, што ой, гэта так прыемна пачуць у чужым краі такую родную мову, і гэта на самой справе вельмі падымае людзям настрой. І таму мы вырашылі, чаму ж не спяваць украінскія песні для украінцаў. І на самой рэчы рэакцыя была такая ж у людзей. Яны таксама падыходзілі да нас, казалі, што ім так прыемна пачуць, і мы стартуем каля вакзала цэнтральнага, дзе большасць, можа, украінцаў праз гэты вакзал праходзіла, і яны прыязджаюць, і іх Варшава сустракае украінскімі песнямі, і гэта для іх было так, вау, гэта так, все будзе добра, гэта такі добры знак. Акрамя Скрябіна, хто яшчэ маецца у вашым выкананні? Яшчэ мы любім Океан Эльзы, конечно. І яшчэ ёсць песня «Адзін каноэ». І «Каліну» мы спявалі, але мы яе спявалі ў такім варыянце, як спяваў Пінк Флойд. Таму зараз, можа, такое сабе атрымаецца выкананне. Гэта лепш паслухаць у нас на стрытах. Прыгадайце, калі ласка, найбольш яркага наведвальніка, можа быць, тое, што зараз у галаву прыйдзе, можа быць сумнага, можа быць вясёлага, проста тое, што вам зараз на душу прыходзіць першае. Магчыма, гэта будзе маленькі дзіцёнак, які убачыў вас, як вы стратуеце, і стаяў і заліпаў дзесьці там на вас. Альбо, наадварот, гэта бабулька з дзядулькам, альбо гэта жанчына з эмоцыямі яркімі, нейкімі. Што такога? Так на самой справе многа такіх эмоцыйных, вельмі много было абдымання, асабліва на песню «Абыймі мяне». Вельмі часто до нас потом падходзілі, абдымалі і казалі дзякую. Але цікава было, калі мы сустрэлі, каго мы там сустрэлі? Зорку великую. Калі Стефанію там спрабавалі спяваць. Хто гэта быў? Не памятаеш? Расмус? Так. Падыходзіў бас-гітарыст гурту «Расмус» і папрасіў нас, каб мы Стефанію выканалі, а ён зняў на тэлефон. А назаўтра у яго былі здымкі разам з Калушам сумеснай песні Расмуса і гэта Калуша. Вось. І я адразу не зразумеў, хто гэта такі, а потым гэты кліп, які яны здымалі на Ютубе, убачыў, і сапраўды гэта ён быў басіст Расмуса. Падыходзіў. Ого! Нядрэнна так гэта. А Стефанію наогул вы таксама выконвалі? Не, мы... Гэта толькі эксклюзіўна у той сітуацыі для гэтага музыкі, які папрасіў, мы выканалі. А так мы... Там шмат рэпу, і мы гэты рэп не можам ніяк вывучыць і яго так прачытаць, як трэба. Можам прыдумаць, хто з нас будзе спяваць рэп. Я нешта не рэпую. А як наконт таго, каб, да прыкладу, частку вось гэты прыпеў заспяваць, а ўсё іншае пусціць? Хаця б ведаеце такую маленькую замалёўку. Я не кажу цяпер, але наогул. Мы тады так і зрабілі. Так, нешта такое мы рабілі, але і гэта, можа, мы зробім, але калі будзе трохі цяплей, калі да нас далучацца нашыя духавікі, нашыя трубачы, бо гэта можна было б якую-небудзь мелодію, музыкальную такую зрабіць, развіць што-небудзь, але
Ну, так вось такім складам зараз, як мы стартуем узімку, ну, гэта... Нешта нічога і не прыдумалі. Здаецца, што вось з трубачамі можа штосьці атрымацца, але гэта ўжо так, калі будзе пацяплей, бо яны зараз не граюць. Польская у нас сёння гучала. Украінская у нас таксама гучала. Беларуская? Яшчэ не гучала. Што будзе? Будзе наша песня. Можа, Паша пра яе раскажа трохі. А что? Ну, что про яе рассказываете, кроме того, что яна адзіная наша песня. А не, яшчэ есть другая. Вось. Тут толькі дзве. У нас пакуль што сваіх песень. Ну, такая яна песня про тое, про агульную для ўсіх беларусаў мару вярнуцца калі-небудзь на радзіму, калі ўсё ўжо будзе там добра, будзе якаясь свабода, ну, не тое, што цяпер. Ну, калі можна будзе туды вярнуцца. І як гэта будзе добра. Вось пра гэта песня. І называецца яна? Называецца «Май». Падорить нам наш край. Счастливый день, сонечный день, хай гэта будзе месяц май. Добро пераможа ўрэшце, і мы вернемся домой. Будем смажыць дранікі, танчыць зноў, спяваць добрыя песні, святкаваць, а пакуль адаптацыя, адаптацыя, адаптацыю ў новым сусвеце. Мы станем жыць як назаўжды і завядзем сабе кота. Зло будем бачыць толькі ў снах, страшаных снах, драпежных снах. Добро пераможа ўрэшце, мы вернемся домой. Будем смажыць дранікі, танчыць зноў, спяваць добрыя песні, святкаваць, а пакуль адаптацыя, адаптацыя, адаптацыя. Добро пераможа ўрэшце, і мы вернемся домой. Будем смажыць дранікі, танчыць зноў, спяваць добрыя песні, святкаваць, а пакуль адаптацыя, адаптацыя, адаптацыю ў новым сусвеце. Верым,
можам, пераможам. Так, очевидно. А дзе, дарэчы, радок быў пра 3 бутэлькі шампанскага? Я вось гэты 3 бутэлькі шампанскага чакаю яшчэ з 2020 года. Памятаеце, мы тады казалі пра тое, што калі да нас прыйдзе гэтая самая перамога, то ва ўсіх у халадзільніках абавязкова гэтыя 3 бутэлькі шампанскага будуць і палятуць. Для вас менавіта Новы год. Не будзем забывацца пра тое, што сёння у нас 31 снежня ўсё ж такі, і суткі застаюцца да пачатку 23-го. Што яшчэ можна зрабіць для таго, каб гэты год, наступны 23, быў вельмі яркім, насычаным, моцным? Як трэба яго сустрэць, сам Новы год? Так, як яго трэба сустрэць? Мне здаецца, што яго трэба сустрэць, канешне, у кампаніі беларусаў, у кампаніі сяброў. Ну, і мы яго будзем сустракаць, напэўна, так, менавіта... Ну, я хачу, каб гэта было многа-многа беларусаў, усе аб'яднаныя адной такой ідэяй, і ты ведаеш, што кожны чалавек з іх добры, і хочацца менавіта з такімі вось добрымі сумленнымі людзьмі сустракаць гэты Новы год, каб побач у наступным годзе былі толькі такія людзі. Паша, твае парады? Не ведаю, як адказаць. Падумайце самі, гэта называецца гаспадарства. Вось у вас ёсць час, калі ласка, карыстайцеся. Філасофія, так. На 23-й год у вас ёсць ужо пэўныя планы? Я так разумею, што вы будзеце стрытаваць? Ну, канешне, будзем стрытаваць. Таксама будзем записываць песні. У нас ёсць яшчэ, як мінімум, 2 песні, якія мы хацім запісаць. Адна з іх гэта наша песня, другая такая народная песня, якую мы таксама, можна сказаць, так аранжыравалі па-свойму, таксама хацелі б яе запісаць. Таксама будзем здымаць кліп, калі трохі пацеплее, бо здымкі хацім зрабіць на вуліцы. І вось менавіта на гэтую песню на май. Яна ўжо запісаная. Яе можна знайсці на Spotify, на розных іншых, усіх амаль цифровых платформах. Але кліп на яе мы таксама будзем рабіць. Ну і можа к маю менавіта ён ужо будзе гатовы. Уже ёсць ідея, але не хапае толькі такое добрага надвор'я, бо неяк узімку здымаць нешта на вуліцы, такое сабе. Зараз да якой кампазіцыі мы будзем пераходзіць? Што далей чакае нас? Ну, што-небудзь хочацца зайграць такое беларускае, вядомае, можа... Можа, простыя словы. Простыя словы, гаспадарства. Простые слова, простые речи, хлеб на столе, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою далезці пад коўдру. Простыя словы, простыя речы, простыя словы, простыя речы. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім у матчынай хаце. Простыя словы, простыя речы, простые словы,
простые речи. Все так надійно, усё так грунтовно, що тут додать, хіба що нічого. Можна жить далі, день прийде новий, добраніч паненки, добраніч панове, простые словы, простые речи, простые словы, простые речи, простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. Дякую. Гісторыя спадарства сапраўдна нас тут разгортваецца, таму што ў студыі гурт Беларусіан True Story, як мае быць. Прычым мне падаецца, што сёння акурат унікальны такі момант, калі вас можна пачуць вось у такім варыянце камерным. Ці часта? На самой справе уже доволі часто. Мы так стрытуем у камерным варыянце ці ў дваіх, ці яшчэ бывае ў траіх, ці з кахонам, ці з такой больш сур'ёзнымі бубнамі. По буднях ад панядзелку да чацвярга мы такім камерным фармаце стрытуем, а пятніцу, суботу і нядзелю мы стрытуем вось усім ужо гуртом, так нармальна. А у холодны зімовы час таксама норм стрытуецца? Ну так, норм стрытуецца до -3. Мы выяснілі прошлый зіму, і калі няма дажджу, нават ці сильнага снегападу. Бо дождь — гэта такі самы страшны наш вораг. Нават снег не такі страшны вораг музыкантаў улічных, як дождь. Калі надвор'е яшчэ збольшага добрае, прыемнае такое, скажем, так, для вас. Колькі часу плюс-мінус? І, магчыма, у які час плюс-мінус? І у якіх лакацыях плюс-мінус вас можна ўбачыць? Нас заўжды амаль што можна ўбачыць каля палаца наукі і культуры. Звычайна, ці каля злотых тэрасаў, ці насупраць злотых тэрасаў, ці, можа, там дзесьці па цэнтру. Але амаль што заўсёды гэта будзе каля палацу наукі і культуры. Але часамі, калі якое-небудзь свята адбываецца у Польшы і перакрываюць новы свят, вось гэтую вуліцу робяць пешаходнай, тады можна нас сустрэць, заўсёды выходзьце гуляць і паглядзець на нас, мы будзем спяваць у цэнтры. Звычайна ўвечары нас можна там будзе сустрэць. Тым больш мы, беларусы, мы любім гуляць. Для нас гэта адметная з'ява і справа. 2 кампазіцыі мы яшчэ паспяваем зайграць. Першая якая будзе? Першая будзе пра нашага сябра, пра Васіля. Паша пра яго, можа, раскажа. Гэта другая наша аўтарская песня. Больш не будзе, толькі 2. Калі-небудзь, можа, яшчэ насачыняем. І гэтая песня, яна апавядае о нашым сябры Васі, які граў у нашым гурце. Ці гэта мы ў яго гурце гралі, бо ён быў галоўны, і усё гэта з яго пачалося. Усе гэтыя стрыты ў Варшаве, гэта ўсё ён першы пачаў рабіць. Прыехалі трохі пазней, далучыліся і зрабілі такі гурт.
граў на чырвона-белых бубнах у цэнтры Варшавы. Але калі пачалася гэта, будь яна неладная, гэтая вайна, то ён вырашыў паехаць туды ваяваць і загінуў там. І вось у яго гонар гэтая песня, якая апавядае о розных яго подзвігах, бо гэта быў такі чалавек гераічны. Васіль з пазыўным Атам. Так. Атам. Васіль Гуртой. Калі гэта не ўсіх подвігах, бо каб усе подвігі пра ўсе подвігі апавесці, расказаць, то трэба, не ведаю, альбом пісаць можа. Таму мы хацім, можа, потом... Можа, і запішам цэлы мюзікл, зробім які-небудзь пра вас. Можна цэлы мюзікл, але ёсць такая яшчэ ідея зрабіць кліп з такі мультыплікацыйны з астатнімі подвігамі Васіля, якімі-небудзь яшчэ. Можа, удасца гэтая ідея. Вось. Але пакуль што у нас ёсць кампазіцыя, зараз мы яе заспяваем. Толькі без сола не будзе. То бок куплет-прыпеў, куплет, то прыпеў і канец. Добра. У Пінску жив, дом будував, 20-й год протестовал. Хей, Беларус, давай не ссы, прийшов же час згалить вусы. Штакет от лавки оторвал, ментов побил, шпиталь дослал. Гарвы канкам, шитый газ, Ян шел со злом у бой. Вася, Вася, бел червоно-белый шлях. Вася, Вася, рок-н-ролл, огонь в очах. Вася, Вася, самый лепший сябар мой. Вася, Вася, герой новой Беларуси. В Варшаве жил, на бубнах грал, музыка всіх вокол збирал. Спявал Хей Джон и Хапара, догнал трамвай, гитару ратовал. Пайшов на фронт, Габорка убить, загинул як герой. Вася, Вася, бел червоно-белый шлях. Вася, Вася, рок-н-ролл, огонь в очах. Вася, Вася, злу завжди давав ён бой. Вася, Вася, герой вольной України. Вася, Вася, бел червоно-белый шлях. Вася, Вася, рок-н-ролл, огонь в очах. Вася, самый лепший сябар мой. Вася, герой. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Живе Беларусь! Жыве вечна! Жыве вечна. Давайте яшчэ крышку пазітыву дададзім нашай сённяшняй сустрэчы і прыгадаем самы яркі ваш выступ у 2022 годзе. Што гэта было, дзе, як? Так, што гэта было, дзе, як? Можа, на сцэне, на вялікай... Вось гэта, напэўна, самы такі быў выступ вялікі на канцэрце, які быў пры Палацы культуры і навукі. Там такая была вялікая сцэна. Это быў канцэрт, прысвечаны байцам палка Каліноўскага.
Ну, у тым ліку і пра Васю мы там спявалі таксама. Ну, это быў такі вялікі канцэрт, вялікая сцэна. А яшчэ і ў Вільнюс мы ездзілі таксама на такое самае мерапрыемства ў падтрымку каліноўцаў. Але ў Вільнюсе было паменш сцэна, але там было вельмі цікава, таму што там гэта было такім агрудку касцёла, такого беларускага касцёла, дзе вядуцца службы на імшы на беларускай мове, прычым на беларускай сучаснай мове. І мы таксама зайшлі на гэту імшу. Мы не асоба такія рэлігіёзныя людзі, але зайшлі і паглядзелі, што там, і там як бы, як гэта... Мне падаецца, гэта імша такого здаровага чалавека, калі там кажуць, ксёндз кажа такія правільныя рэчы і пра царкву, і навогуле пра ўсё, што адбываецца. І сам той факт, што гэта было ў такім дворыку касцёла, гэта было так, цікава. Адметна. Што датычна фінальнай кампазіцыі, якая сёння ў нас прагучыць, што гэта будзе і чаму менавіта яна? Мы хацім зайграць калыханку, бо гэта песня, якую ведае кожны, і яна таксама цеплом нейкім абвалаквае душу, і хочацца, каб усе скончылі гэты год з такім цеплом на душы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі, збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад подушки, спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з намі засынай. І такія тихенькія апладысменты, каб мне будзіць. Караценькі літаральна бліц з 2 пытанняў. Песня, якую вы стаміліся выконваць у гэтым годзе? Воін света. Паша? Так, воін... Што яшчэ стаміліся? Я не стаміўся выконваць, мне падабаецца ўсё выконваць. Воіны света гэта... Часцей за ўсё просяць і украінцы, і беларусы, часцей за ўсё воіны света просяць, так. Песня, якая надавала вам яшчэ большай моцы, сілы і, вось, ведаеце, гэтай энергетыкі ісці наперад. Можа, пра Васю песня наша менавіта. Паша? Таксама.
Ну, мне, можа, больш май падабаецца. Але не, мне ўсё падабаецца. Ну так, свае песні яны натхняюць больш, чым чужыя. Ну, хочацца, каб было больш у нас сваіх аўтарскіх песень, але, на жаль, у нашым складзе няма такіх таленавітых аўтараў. Вось я там нешта сабе дастаў з трудом. Вось, ну, можаце нам пажадаць, каб у наступным годзе прыйшло нейкае натхненне, і мы насачынялі шмат песень. Я вам шчыра жадаю гэтага вось ад усёй душы. І вельмі класна назіраць за тое, што у вас у калектыве такая еднасць, і нават у меркаваннях пануе. Гэта вельмі крута. Дзякуй вялікія за тое, што сёння разам з намі. Гаспадарства, нагадаю, што гурт «Беларусіан True Story» нам сёння складаў кампанію Юлія, Павел. Мяне завуць Марына Савіцкая. Няхай 2023 будзе насамрэч багаты на нашыя перамогі, як агульныя, такая асабістая, і няхай усё у нас атрымаецца. Пачуемся там у 23-м. Пакуль.